инфекции МОК. Еще больше новостей на нашем сайте Newsby и мультимедийном портале Видеобел. Па інфармацыі Белгідрамета, надвор'е на тэрыторыі Беларусі 9 мая будуць вызначаць маларухомыя атмасферныя франты і прахладная паветраная маса. Вецер пераменных напрамкаў парывісты, месцамі моцны парывісты. У Брэсце ўначы +6, дзённая тэмпература паветра +14. У Гродні ўначы +4, удзень +10, часам дождж. У Віцебску дажджы, часам моцныя, уначы +4, удзень +10. У Магілёве ўначы моцны дождж, +8, удзень +15, часам дождж. У Гомелі ўначы +9, удзень +18. У Мінску ўначы +5, моцны дождж, удзень 11 плюсам, часам дождж. У бліжэйшыя дні ў сталіцы ў нядзелю невялікі кароткачасовы дождж, +12, у панядзелак +18, без істотных ападкаў. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве +13, Вільнюсе +9, Варшаве +14, Киеве 20 градусаў цяпла. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы +25, Берліне +17, Вене +21, Рыме 24 цяпла.